Віншавання Деда Мороза і Снягурки працягваюць атрымліваць маленькія жыхары нашай вобласці. Сапраўдную казку для хлопчыкаў і дзяўчынак стварылі прадстаўнікі Гомельскага абласнога грамадскага аб'яднання «Саюз следчых». Гасцямі свята сталі больш як 200 дзяцей супрацоўнікаў следчага камітэта з усіх раёнаў Гомельшчыны. Упершыню такую ініцыятыву следчыя органы рэалізавалі ў 2017-м, калі быў створаны «Саюз следчых». У сувязі з эпідэмічнай сітуацыяй сёлета колькасць удзельнікаў мерапрыемства нязначна, але знізілася. Пытанню бяспекі удзельнікаў свята арганізатары надалі вялікую ўвагу. Прежде чем принять решение о проведении такого мероприятия, мы, конечно же, проводили мониторинг. И дважды, проводя опрос, поняли, что дети имеют право на праздник, даже несмотря в это сложное время. Я уверен, что разумный подход наших родителей позволит обезопасить и детей, и себя, и не допустить никакого роста инфекционных заболеваний. Месца святочнай сустрэчы – ёлка ў абласным грамадска-культурным цэнтры. Тут маленькіх гасцей чакалі галоўныя персанажы новага года – конкурсы, гульні, музычныя і танцавальныя праграмы. Асалоду ад убачанага дзеці атрымлівалі ў кампаніі бацькоў, каму ў гэты дзень было не трэба на службу. Таксама сярод гасцей можна было заўважыць хлопцаў і дзяўчат у яркіх сцэнічных касцюмах – выхаванцаў дзіцячай харэграфічнай школы мастацтва ў Гомеля. Яны прадставілі маляўнічы мюзіклы спектаклі з казачным сюжэтам і яркімі спецэфектамі. І, канешне, свята не абышлося і без салодкіх падарункаў. Я была на вот таком вот конкурсе много раз. Больше всего мне нравится «Снегурочка» і «Дед Мороз». С удовольствием посещаем такого рода мероприятия, поскольку на данном мероприятии сохраняется атмосфера сказки, атмосфера красоты, радости, и чудеса сбываются.